Сёння будзем рабіць вось такога цудоўнага гнома. Для працы нам спатрэбіцца ніткі дзвюх колераў. Адзін колер для шапкі, другі для барады. Нажніцы, тканіна для носа ды кардонка ад туалетнай паперы. На пачатку будзем рабіць шапку. Бяром нашу кардонку і дзелім яе на 4 часціны. Прыкладна. Трэба адрэзаць 1/4. Гэта будзе аснова для шапкі. Даўжыня ніткі, якую мы будзем выкарыстоўваць, 50-55 см. Таўшчыня ніткі ў мяне невялікая, таму буду складваць яе ў дзве. Робім вось такую пяцельку і чапляем на кардонку. Я не лічыла, колькі такіх пяцелек трэба. Давольна шмат. Мы павінны запоўніць усю нашу кардонку, каб не было прарэхаў. Робім усё ў адным напрамку. Ну вось, яшчэ трошкі. Яшчэ адну ці две. Шапка амаль што гатова. Каб атрымаўся вось такі адварот, выкручваем ніткі ўнутр круга. Далей будзем рабіць бараду. Нічога складанага, гэта звычайны пампон. Адрэзалі кавалак ніткі, зачапілі яго за пальцы. Ён спатрэбіцца, каб завязаць вузельчык і каб пампон не разваліўся. Глядзім, каб не заблыталася ніткі. І наматваем іх сабе на 3 пальцы. Можна на 2 ці на 4. Гэта залежыць ад таго, якой даўжыні і пышнасці павінна атрымацца барада. У любым выпадку будзе прыгожа. Ад колькасці намотак таксама будзе залежыць выгляд вашага гнома. Здымаем ніткі з пальцаў. Іх трэба разрэзаць. Цяпер завязваем вузельчык. І засталося завітаць у цырульню, каб падстрыгчы бараду. У мяне атрымліваецца не надта роўна, але гэта не так важліва. Нітку ад барады працягваем у шапку. І толькі цяпер можам рыхтаваць пампончык на шапцы. Збіраем усе чырвоныя ніткі ў адно, завязваем іх асобнай ніткай ды фармуем шапку.
Цяпер трэба пастрыгчы пампончык. Глядзіце, не адрэжце нітку ад барады, на якой будзе вісець ваш гном. Нос будзем рабіць з футара цялеснага колеру. Можна ўзяць ружовы ці руды. Можна выкарыстоўваць шкарпэткі ці калготкі. Усё, што можа падысці па колеру да носа. Нам патрэбны маленечкі кружок. У мяне дыаметр 3 см. Ад велічыні кружка залежыць памер носа. Звычайнай ніткай збіраем наш кружок цераз край, каб атрымаўся такі мяшэчак. Запіхваем туды рэшткі барады і зацягваем нітку. Цягнем сільна, але не надта, каб не парваць. Глядзіце, каб не трэба было рабіць нанова. Зашываем нос. Цудоўна! Цяпер нос трэба прышыць. Яго можна і прыклеіць, але я больш люблю прышываць. Спачатку прышываем да барады, а потым і к шапцы. Каб шапка трымалася на месцы, прышываем яе і ззаду к валасам. Усё гатова. Яшчэ раз завітаем у цырульню. І валё! Я рыхтавала гэтых гномаў як цацкі да каляднай ёлкі. Можна зрабіць падарунак на свята, склаўшы іх у каробку. Вось так прыгожа атрымалася.